Прывітанне, сябры! Гэта «Анархія проста» – цыкл перадач, у якім я расказваю, як мы будзем жыць у шчаслівай і справядлівай анархічнай будучыні. І калі вы глядзіце мой канал без падпіскі, абавязкова націсніце падпісацца і званочак побач, каб не прапускаць наступныя відосы. І шостае пытанне ад падпісчыка гучала так. Як пры анархізме будуць вырашацца пытанні з тымі, хто будзе нарушаць законы ці нейкія парадкі? Хто будзе замяняць пракуратуру, праваахоўнікаў і суд пры анархізме? Дарэчы, такіх пытанняў мне паступіла адразу два ад розных падпісчыкаў. І сапраўды, пытанне ключавое, бо фізічная бяспека у ліку базавых патрэбаў чалавека, любога, у тым ліку анархіста. Забеспячэнне бяспекі грамадзян – адна з галоўных рэчаў, якой дзяржава апраўдвае сваё існаванне. Ну і, канешне, галоўны аргумент праціўнікаў анархізму. Колькі разоў я чуў, што без міліцыі людзі адзін аднаго пераб'юць, а злачыннасць расцвіце пышным цветам. Ці сапраўды гэта так? Давайте разбирацца. Адразу кажу, не здзіўляйцеся, калі пасля гэтага відэа у вас застанецца болей пытанняў, чым было да яго. Гэтая тэма вельмі шырокая і патрабуе падрабязнага аналізу. Каб звузіць кола пытанняў, давайте у імператыўным парадку вызначым дзве рэчы. Першае. Законы, як нейкія агульныя для ўсіх правілы паводзінаў, у анархісцкім грамадстве будуць. Другое. Дзяржава усталёўвае манаполію на гвалт не для абароны грамадзян, а для абароны самой сябе. Гэтым тэзісам я прысвячу асобнае аналітычнае відэо. Пакуль проста запомнім іх. Безумоўна, пры анархізме, як і сёння, будуць кепскія людзі. І кепскія людзі будуць рабіць кепскія ўчынкі. І ўсё астатняе грамадства мусіць неяк з гэтым спраўляцца. Давайте паглядзім, адкуль увогуле бярэцца злачыннасць. Як так атрымалася, што грамадства вымушанае утрымліваць цэлыя сацыяльныя інстытуты, пракуратуру, суд, міліцыю для таго, каб спраўляцца з кепскімі людзьмі. Паглядзім статыстыку судовай сістэмы Беларусі за першае паўгоддзе 2019 года. За гэты перыяд судамі быў асуджаны 19 971 чалавек. А які адсотак з гэтых людзей зрабіў злачынствы з-за грошаў? Сплюсуем асуджаных за разбоі, рабаванні, кражы, тых, хто прадаваў наркотыкі, альбо тых, хто адмовіўся плаціць дзяржаве. Што ж мы бачым? Такіх аказалася 10 115 чалавек, то бок крыху больш за палову. І гэта пры тым, што статыстыка даволі недакладная. Напрыклад, няма статыстыкі па артыкулах махлярства ці незаконная прадпрымальніцкая дзейнасць. То бок наверняка рэальная колькасць асуджаных за злачынствы на маёмаснай глебе куды болей. Гэтыя лічбы кажуць аб тым, што маёмасная няроўнасць з'яўляецца галоўным сацыяльным фактарам, які спараджае злачыннасць. У той жа час 1181 злачынства было здзейснена непасрэдна супраць асобы. Гэта забойствы, пабоі, згвалтаванні. Ва ўсіх гэтых выпадках ні мента, ні пракурора не апынулася побач, каб абараніць ахвяру, а абараніць сама сябе яна не магла, бо ў Беларусі забароненыя усе будь-якія эфектыўныя сродкі самаабароны. Дзяржава моцна трымае манаполію на гвалт. У анархісцкім жа грамадстве кожны чалавек будзе мець абсалютнае права на абарону ўласнай фізічнай бяспекі. Такім чынам, у анархісцкім грамадстве два фактары моцна паўплываюць на зніжэнне злачыннасці. Першы – гэта адносная маёмасная роўнасць. Усе людзі будуць надзеленыя ўсім неабходным, ім не будзе патрэбнасці красці ці рабаваць для таго, каб выжываць. Больш за тое, твой статус у грамадстве не будзе вызначацца колькасцю тваіх грошаў ці маёмасці. Другое. Кошт здзейснення злачынстваў супраць асобы рэзка ўзрасце. Любы чалавек перад тым, як збіваць ці гвалціць кагось, тройчы падумае, ці варта яму гэта рабіць, калі за гэта можна атрымаць кулю. Сярод прыхільнікаў легалізацыі агнястрэльнай зброі нават існуе прымаўка. Узброенае грамадства – гэта ветлівае грамадства. Але відавочна, цалкам злачынствы ўсё ж не знікнуць. Як жа нам з імі быць? Нават ва ўмовах свабоднага валодання зброі усімі людзьмі могуць спатрэбіцца людзі, якія будуць займацца аховай парадка на прафесійнай аснове – народная міліцыя. Працаваць гэта будзе так. Людзі з пэўнай камуны, то бок невялікай адміністрацыйнай адзінкі, абіраюць са сваіх шэрагаў аднаго ці некалькіх людзей, назовем іх шэрыфамі, якія на добраахвотных началах фарміруюць дружыну, якая займаецца аховай правапарадку, затрыманнем правапарушальнікаў, патруляваннем вуліц, выездам на выклікі. Грамадства аплочвае іх працу, як і любую іншую. Гэтыя людзі займаюцца аховай парадка пэўны тэрмін, напрыклад, 2 гады, а потым вяртаюцца на звычайную цывільную працу, а іх месца займае новая смена.
Дзейнасць гэтай міліцыі мусіць быць строга рэгламентаваная і празрыстая. Яны мусяць даваць рэгулярную справаздачу, прытым не міліцэйскаму начальству, як зараз, а уласна жыхарам камуны. Ратацыя асабліва важная, бо людзі, якія ведаюць, што вернуцца да сваіх працоўных калектываў і суседзяў, будуць куды менш схільныя да злоўжыванняў уладай. То бок тут, як бачыце, існуе прынцыпіяльная розніца з тымі карнымі атрадамі, якія мы бачым зараз. Зараз міліцэйскія пастарункі акружаныя калючым дротам і на іх не зайсці без пропуска, як фарпосты акупантаў на варожай тэрыторыі. Зараз менты не прадстаўляюць людзям амаль ніякай справаздачы аб сваіх дзеяннях. Яны падкантрольныя толькі сваім начальнікам, а не нам, каго яны нібыта абараняюць. Мы амаль ніяк не можам на іх легальна ўздзейнічаць. І што самае галоўнае, мы самі ніяк не можам прыняць удзел у ахове парадку. Для гэтага узведзеныя заканадаўчыя бар'еры. У нашай жа схеме, як бачыце, галоўнае – это лакальнасць, гарызантальныя сувязі. У сапраўднага міліцыянера мусіць быць менталітэт ахоўніка сваёй мясцовасці, сваіх блізкіх і сяброў. Зараз жа гэтага няма і блізка. Адны людзі ў форме проста ідуць сажаць і біць іншых людзей, без формы, каб атрымаць грошы і льготнае жытло. Менавіта таму пры анархізме справа фарміравання органаў правапарадку, там, дзе ў іх будзе патрэба, будзе адбывацца толькі на лакальным уровні і толькі праз дэмакратычныя працэдуры. Што датычна суду, то асноўным органам будзе трацейскі суд. Гэта такі суд, суддзі якога не з'яўляюцца зацікаўленым бокам па справе, якім, акрамя таго, аднолькава давяраюць усе бакі разбіральніцтва. Суды мусяць быць толькі выбарнымі, а не як зараз назначацца прэзідэнтам, і толькі калегіяльнымі, каб не было такога, як зараз, што адзін чалавек адзінагалосна вяршыць лёс іншага. І гэтая пасада не мусіць быць прафесійнай. У кожнай мясцовасці суды мусяць збірацца па меры неабходнасці і час ад часу змяняць свой склад. Пару слоў варта сказаць аб назначэнні пакарання пры анархізме. Самакіраванае грамадства імкнецца выкараніць такую меру пакарання, як пазбаўленне волі, бо яна не нясе ніякай выпраўленчай функцыі. Анархісты стаяць на тым, што ў кожным канкрэтным злачынстве вінаватыя не толькі і нават не столькі часам злая воля індывіда, колькі сацыяльныя абставіны, а яшчэ тыя нормы, каштоўнасці і арыенціры, якія ўклала ў індывіда грамадства. Адсюль следуе, што у кожным выпадку грамадстве нясе як мінімум частку віны за здзейсненае індывідам. Такім чынам, пры разглядзе кожнага канкрэтнага злачынства суддзі мусяць задаваць сабе пытанне, а што прывяло індывіда да гэтага ўчынку? Як прымірыць злачынцу з ахвярай? Як вярнуць гэтага чалавека ў грамадства? Як нам змяніць грамадства, каб такога больш не паўтаралася? Акцэнт будзе стаяць на ліквідацыі умоваў здзейснення злачынства, а не на пакаранне асобы. І, дарэчы, калі казаць пра пакаранне асобы, то я хацеў бы вам параіць сваю кнігу «Фарбы паралельнага света», якую я напісаў, часткова будучы ў турме, а часткова ўжо вызваліўшыся. Яна была напісаная ў 2016 годзе і акумулявала мой 5гадовы досвед зняволення ў турмах і калоніях па палітычных матывах. Яна ўжо выйшла на 4 мовах, накладам больш за 1500 экземпляраў, і яе можна лёгка купіць у Мінску, у кнігарні Логвінаў ці у сядзібе БНФ, а таксама заказаць у мяне наўпрост. Можаце пісаць у каментары ці на мае старонкі ў соцсетках, у любую з них. Буду вельмі удзячны вам, калі вы яе прачытаеце і пакінеце мне свой водгук. Кніга каштуе ўсяго 10 рублёў. А зараз паехалі дальше. Што ж датычна пракуратуры пры анархізме, то я лічу, што ў ёй, як у такім асобным органе, не будзе патрэбы. З пытаннем нагляду за законам, з пытаннем кантралявання дзейнасці праваахоўных органаў выдатна справіцца спалучэння галоснасці, свабоды СМІ, прамой дэмакратыі і агульнай узброенасці насельніцтва. Таму ствараць для нагляду нейкі асобны орган наўрад ці спатрэбіцца. Як жа вырашаецца пытанне аховы бяспекі ў дзейсных прыкладах самакіраваных грамадстваў? У Ражаве, альбо сірыйскім Курдыстане, аховай парадку займаецца паліцыя АСАІШ, якая падпарадкоўваецца мясцовым саветам. Мець зброю дазволена ўсім, хто не заўважаны ў сімпатыях да ісламістаў. Колькасць АСАІШ каля 20 000 на 4,6 мільёнаў насельніцтва, то бок прыкладна 434 міліцыянты на 100 000. Гэта амаль у 4 разы меней, чым у Беларусі.
Аб узроўні злачыннасці ў ражаве выдатна кажуць лічбы. Да рэвалюцыі ў рэжыме Асада там было 60 зняволеных на 100 тысяч насельніцтва. Зараз 8,7 зняволеных на 100 тысяч, то бок амаль у 7 разоў меней. І гэта пры тым, што ражава вымушаная змагацца з пятай калонай, патаемнымі ячэйкамі ідзіл і ісламістаў на сваіх тэрыторыях. Пасля рэвалюцыі 2012 года замест дзяржаўных судоў была створаная трохступенчатая судовая сістэма. На самым нізе камітэты міра і кансенсуса, якія разбіраюць невялікія побытавыя спрэчкі і найменшыя злачынствы. Вышэй гарадскія суды, якія разбіраюць апеляцыі і больш складаныя справы. І на самым версе саветы правасуддзя, якія займаюцца разборам самых складаных справаў і фінальнымі апеляцыямі. Ва ўсе гэтыя суды суддзяў прадстаўляюць органы самакіравання розных узроўняў. Ну а органы самакіравання ў сваю чаргу абіраюцца прамым галасаваннем грамадзян. У ражаве, нягледзячы на стан вайны, адмененае смяротнае пакаранне. Максімальнае пакаранне 20 год пазбаўлення волі і толькі за гвалтоўнае злачынства. За 2 гады пасля стварэння новай правовой сістэмы яно было прыменена толькі двойчы. Курды ўвогуле стараюцца не ўжываць пазбаўлення волі ў якасці пакарання. Нават змяшчэнне пад стражу да суду лічыцца крайняй мерай. Згодна са справаздачамі Amnesty International, злачыннасць у ражаве істотна знізілася, асабліва ў параўнанні з іншымі курдскімі абласцямі, дзе няма самакіравання, а ёсць звычайная дзяржава. Падсумоўваючы, яшчэ раз зададзім сабе пытанне, ці сапраўды карныя структуры так неабходныя грамадству? А можа, людзі лепей, чым нас прывучылі думаць? У 1973 годзе зняволеныя турмы Уолпол, штат Масачусетс, стварылі свой саюз зняволеных. Мэтай была абарона ад ахоўнікаў, паляпшэнне умоваў утрымання, павелічэнне заробку і недазвол узмацнення рэжыму. Саюз зняволеных падтрымліваўся рэлігійнымі і грамадзянскімі актывістамі з волі. Нават адміністрацыя турэмшчыкаў на ўзроўні штата ставілася да саюза даволі лаяльна. Саюз змог дабіцца паляпшэнню рэжыму ўтрымання і аднойчы нават дабіўся звальнення інспектара, які правакаваў зняволеных і ціснуў на чорнаскурых. У запале супрацьстаяння ахоўнікаў і зняволеных у турме ахоўнікі вырашыліся на акт пратэсту, проста сышлі з працы. Такі дэмарш перад грамадскасцю, ах, вы нас не падтрымліваеце, дык зараз паглядзіце, які пачнецца хаос. Цягам 2 месяцаў зняволеныя самі кіравалі турмой. Паліцыя кантралявала толькі перыметр. І што ж здарылася? За 2 месяцы у турме Уолпол не адбылося ніводнага забойства ці згвалтавання, хаця да гэтага яны адбываліся рэгулярна. Грамадзянскія назіральнікі, якія тады пабывалі ў турме, кажуць, што пабачылі там зусім не тое, што чакалі. Адэкватных людзей і спакойную атмасферу. Наведвальнікі сцвярджалі, што праблема нумар 1 у турме – гэта ахоўнікі. Менавіта яны стваралі найбольш гвалту, правакавалі зняволеных і стваралі канфлікты, каб зняволенымі было прасцей кіраваць. Адзін з наведвальнікаў нават сказаў, што лепшае, што можа зрабіць ахова ў дадзенай сітуацыі, гэта ніколі не вяртацца ў турму. Саюз турэмшчыкаў ЗША – гэта магутная асацыяцыя, і праз сваё лобі ва ўладзе яна спыніла гэтае недоўгае свята самакіравання і свабоды. Аднак яно ўжо назаўжды ўвойдзе ў гісторыю як прыклад таго, што ўсім гэтым турмам, міліцыям, судам, пракуратурам мы патрэбныя куды больш, чым яны нам. І калі рабаўнікі, забойцы і рэцыдзівісты змаглі арганізаваць сваё жыццё без будь-якіх карных структур, то хіба гэтага не зможам мы? З вами быў Мікола Дзедок. Усім дабра і крытычнага мыслення.